Для мяне, канешне, вельмі важна гэта вызначэнне, таму што з маёй сям'і толькі дзядуля быў беларусам, але мне здаецца, што ён вельмі многа ўклаў у маё выхаванне. Беларусь гэта такая сёння, гэта такая вельмі шматнацыянальная краіна, гэта вельмі дэзарыентаваныя людзі. Яны не ведаюць увогуле, хто яны. І ў прынцыпе большасць гэта не турбуе, тому што гэта не вызначае сферу іх інтарэсаў. Ну, можа, інертнасць гэта таксама частка вось гэтага спрадвечнага мясцовага этыкету паводзінаў. І ну да, гэта трэба ўлічваць, што людзі такія тут. Паколькі я была арганізатарам кінафестывалю, які трываў вельмі доўга, 7 год, я пазнаёмілася з вялікай колькасцю людзей, які, нягледзячы на тое, што тут нічога не адбывалася, згаджаліся нешта рабіць. У людзей увогуле вельмі песімістычныя погляды на тое, што адбываецца на самым пачатку. Можа, таму што інстытуцыі дзяржаўныя не хочуць рызыкаваць сваёй рэпутацыяй, недзяржаўныя таксама не хочуць рызыкаваць увогуле сваім існаваннем. Вельмі часта нічога не адбываецца менавіта таму, што не набіраецца крытычная маса. Усё закрываецца, я не ведаю, толькі цэнтральны стаіць. То навокал настолькі траўматычная рэальнасць, што трэба нешта рабіць, каб проста выжыць. Калі я працавала ў музеі Броўкі, дзеці мяне пыталі: а вы заўсёды кажаце, размаўляеце на беларускай мове, як казала мне. І яны такі: о, добра, слава Богу. Ну, я думаю, што беларуская мова гэта нейкі маркер таго, чым ты займаешься. Если ты працуеш у культурнай сферы, ты абавязаны гэта ведаць. Незалежна ад установы, дзе ты працуеш, дзяржаўнай, недзяржаўнай, па-за ёй, ну, як бы я ўвогуле не бачу беларускай мовы. Мае знаёмыя, якія прыязджаюць, заўсёды пытаюць, чаму яны не чуюць беларускай мовы. Таму што, можа, сярод гэтых людзей больш тых, хто ўсё ж такі лічыць Беларусь асобнай краінай, лічыць, што тут асобная культура ёсць, і лічыць беларускую мову менавіта такой даволі статуснай. Але я не думаю, што большасць расейцаў, якая прыязджае ў Беларусь, будзе задавацца такімі пытаннямі. Тым больш, што ўсё навокал на рускай мове.